Армія Лукашэнкі супраць расійскіх дронаў. Што за значок у Лукашэнкі? Яшчэ адзін вораг у Лукашэнкі. Это интернет. За што ўзнагародзілі расійскіх байцоў? Спрытны маскоўскі злодзей. Узрост для спорту не перашкода. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін, апошні ў гэтым месяцы. Перад пачаткам навучальнага года Лукашенко правёў вялікую нараду з работнікамі адукацыі. Там узе і пачнём. Заставайцеся на канале. 27 жніўня Лукашенко правёў вялікую нараду з работнікамі адукацыі. Сярод іншага, ён папужаў іх вайной, якая можа прыйсці ў Беларусь з поўдня, і нагадаў удзельнікам нарады, што яго таксама агітуюць да далучыцца. Причем на боку Украины. Да плюнь ты на эту Россию, да отвернись ты от этой России. Давай будешь воевать с Украиной против России. Открой границы, мы войска НАТО под Смоленск заведем. Это все, что я вам могу сказать. Цікава, для кого такие шчырыя прызнанні? Для тых, хто сядзіць на нарадзе, або для старэйшага брата з Кремля? Ну рыхтык як жанчына, што намякае мужу, маўляў, іншыя мужыкі ёю цікавяцца. Будзеш дрэнна сябе паводзіць, сыду ад цябе. Цікава, прыслухаюцца да яго з Кремля? Ацэняць належным чынам вернасць? А можа, гэта ён і хоча зрабіць, ды ўсяляк выдае сябе за сябра? А тым часам рыхтуе здраду? Залівае так, што аж значок у яго дзіўным чынам пераліваецца. Відаць, намякае, што хутка прышпіліць сабе сапраўдны, бел-чырвона-белы. А што вы думаеце на гэты конт? Сапраўды Лукашенко можа пераабуцца? Тым часам у Беларусі ўпершыню прымянілі авіяцыю супраць расійскага дрона. Адбылося это о палове 4-й ночы 29 жніўня. Знішчальнік каля 20 хвілін ганяўся за беспілотнікам, пасля чаго былі чуваць не менш за 2 выбухі. Атрымоўваецца, што ўжо Беларусь ваюе супраць Расіі? Ці як? Вось і універсітэт новы ён даручыў стварыць. Ды які там універсітэт? Цэлы адукацыйны хаб. Не горшы, чым Гарвард, а можа нават і лепшы. Недарэмна ж ён з амерыканскай адукацыяй на нарадзе пасмейваўся. В следующей пятилетке создадим образовательный хаб мирового образца, не хуже Гарварда. Знаць яшчэ дакладна 5 гадоў нікуды сыходзіць не збіраецца. Тым часам у вышэйшых навучальных установах краіны адзначылі недабор 870 студэнтаў, 500 на сельскагаспадарчыя спецыяльнасці і каля 120 на інжынерныя. З гэтай нагоды Лукашенко накруціў хвасты чыноўнікам. Хто ж будзе краіну будаваць, а народ карміць? А найперш яго самога. Пра што ён і спытаў свайго міністра. А как завтра кормиться будем? 100 гадоў таму такое ж пытанне ставіў вядомы булгакаўскі герой. Я без пропитания оставаться не могу. Где же я буду харчеваться? Таму трэба стварыць той лукашэнкаўскі Гарвард не на базе БДУ, як думае Лукашенко, а толькі ў горках. На базе сельскагаспадарчай акадэміі. Яе ж сам Лукашенко закончыў. У амерыканцаў Гарвард, а ў Лукашэнкі будзе Горквард. А каб яшчэ 5 гадоў спакойна кіраваць, трэба правесці выбары так, каб па словах Лукашэнкі камар носа не падтачыў. І галоўны ж тут настаўнік. Учитель – это человек президента. Хто ж яшчэ будзе сядзець у выбарчых камісіях ды рабіць выгляд, што лічыць галасы? Учитель был и остается опорой государства. А ў сучаснай Беларусі, на жаль, дзяржава і Лукашенко – это адно і тое ж. Вось і вырашыў ён абараніць настаўніка. По поводу того, что на вас вот эта зараза начала распространяться в виде фальсификаций каких-то. І выбавіць настаўнікаў ад пісання розных планаў ды канспектаў, якія ж яго чыноўнікі і патрабуюць. Однако непозволительно, если при этом учитель задавлен бессмысленной бюрократической писаниной, которую потом никто не читает. Нагадвае ўсё это вядомы вайсковы анекдот. Прыехаў новы камандзір палка і бачыць, што сейф у кабінеце завалены рознымі паперкамі. Ён і просіць дазволу ў камандзіра дывізіі іх знішчыць. Той падумаў і дазволіў, толькі перад гэтым загадаў зрабіць іх ксеракопіі. Лукашэнкаўскі міністр Андрэй Іванец падкрэсліў, што галоўнае ў адукацыйным працэсе не самі веды, а належнае выхаванне. І вось тут Лукашенко выкрыў галоўнага ворага, што можа гэтаму перашкодзіць. Не будем забывать
про еще одного воспитателя наших детей, агрессивного и очень порой опасного. Это интернет. А таму, каб абараніцца ад выклікаў будучыні, трэба вярнуцца ў мінулае. Кожнай школе па прысядзібнаму ўчастку, а яшчэ лепш па калгасу. І хай там выхоўваюцца. У гэтым настаўнікам адзін перад адным актыўна дапамагаюць лукашэнкаўскія сілавікі. І міліцыянты, і следчыя, і пракуроры. А зараз да гэтай важнай дзяржаўнай справы далучыліся і прапагандысты. З падлеткамі ў лагеры «Гарызонт» сустрэлася Ксенія Лебедзева, якую выданне «Мінск новости» назвала выдающимся деятелем, а саму сустрэчу яркай падзеяй. Нават у Расіі да такого не дадумаліся, каб назваць Маргарыту Сіманьян ці Вольгу Скабееву выбітнымі дзяржаўнымі дзеячамі. Але што там тая Расія? Яна ж у Лукашэнкі вучыцца. Каб нешта новае зрабіць у Расіі, спачатку это выпрабоўваюць на беларусах. Вось на адзіным дзяржаўным экзамене па расейскай мове там будуць зніжаць балы за цытаты з экстрэмісцкіх матэрыялаў. Са спісу літаратуры прыбралі савецкіх пісьменнікаў-дысідэнтаў, такіх як Варлам Шаламаў, Васіль Аксёнаў, Георгій Уладзіміраў, а таксама Яўгена Грышкаўца і Віктара Пялевіча. У Лукашэнкі міністр прапанаваў прыбраць з падручніка па англійскай мове тэксты пра Лондан, а ў Расіі будуць заніжаць балы за выкарыстанне запазычаных слоў. Дык расейская мова больш як напалову складаецца з запазычванняў. Трэба новую мову ўводзіць, новаяз, як у Оруэлла. Дарэчы, творы Оруэлла таксама забаранілі, як і іншых заходніх аўтараў. Яшчэ адна навіна з Расіі, а менавіта з Курскай вобласці. Там расійскія вайскоўцы ўбачылі ўкраінскі танк і схаваліся да жаночай калоніі. Было то ў вёсцы Малая Локня Суджанскага раёна. За гэта іх узнагародзілі ардэнамі за мужнасць. Дзе ж яшчэ праяўляць тую мужнасць, як не ў жаночай калоніі? Па словах кіраўніка вобласці Аляксея Смірнова, вайскоўцы занялі там абарону, узвялі па перыметру ахоўнае збудаванне і гераічна ўтрымлівалі пазіцыі на працягу некалькіх дзён. За гэта, акрамя ордэна за мужнасць, некаторых вайскоўцаў узнагародзілі ордэнам святого Георгія і медалямі за воінскую доблесць. Таму недарэмна творы Джорджа Оруэлла забаранілі. Чыноўнікі іх выкарыстоўваюць у якасці метадычак. Тым часам па Магілёве зноў у каторы раз бадзяўся цэлы табун коней. Жывёлы, як ні ў чым не бывала, пасвіліся на гарадскіх газонах. Відаць, трава ў горадзе ім падалася смачнейшай. Яшчэ летась міліцыянты высветлілі, што гаспадары коней жывуць непадалёк, у пасёлку Грабянёва, што лічыцца нават часткай гораду. З гаспадарамі правялі гутарку, але гэта не дапамагло. Можа, трэба было лепш з коньмі пагутарыць? А можа, конь ужо там сакральная жывёла? Недарэмна ж нядаўна прызначаны міністрам сельскай гаспадаркі Анатоль Ліневіч узначаліў федэрацыю коннага спорту. Каму ж яшчэ яе ўзначальваць, як не міністру сельскай гаспадаркі? У Глыбокім таксама мясцовай коннай школай мясакамбінат у асобе дырэктара апякуецца. А ў расійскай імперыі быў нават асобны міністр па конегадоўлі. Дык можа варта адрадзіць такую пасаду? Анатоль Ліневіч з пружанскай вёскі ў горад перабраўся. Ну і коні вырашылі, а чым яны горшыя за Ліневіча? Ці нават самога Лукашэнкі, які са шклоўскай вёскі пераехаў у сталічны палац. Дарэчы, былы міністр сельскай гаспадаркі Ігар Брыла таксама ўзначальваў конную федэрацыю, а перад гэтым федэрацыю шахмат. Таксама ж коні і там ёсць. Праўда, пасля Ігара Брыла Лукашенка пасадзіў амерыканку, турму КДБ. Дрэнная прыкмета для цяперашняга коннага міністра. А вось Лукашенка, перабраўшыся са шклоўскай вёскі ў беларускую сталіцу, таксама марыў узначаліць федэрацыю. Толькі не шахматную і не конную, а расейскую федэрацыю. Праўда, у Маскве гэтыя планы хутка раскусілі і параілі яму вяртацца ў Мінск і сядзець там ціха. Сиди там тише воды, ниже травы. И ни о каких квартирах в Москве не мечтай. Дарэчы, Лукашэнкі адзначаюць свае 90-годдзя на дваіх. 30 жніўня 70-годдзя ў Лукашэнкі старэйша, а 31 жніўня 20-гадовы юбілей святкуе Лукашенка малодшы. Мы віншаваць іх не будзем, хопіць там віншаванняў без нас. Адзначым толькі, што вось так 30 гадоў таму шклоўскі мужык украў будучыню ў цэлага народа і працягвае гэта рабіць дагэтуль. А ў Маскве спрытны зладзюга абчысціў турыстычную фірму.
Мне это нагадало выпадак сярэдзіны 80-х з моей маладосці, калі мой сябрук на халяву захацеў выпіць на вяселлі. Было то ў суседнім раёне, вяселле адбывалася ў намёце, і той прыдумаў хітры і адначасова просты план. Прычапіў на лацкан пінжака бутаньерку, знак удзельніка ўрачыстасці, якую перад гэтым забраў п'янага госця, і пайшоў у намёт. Вяселле было ў двары бацькоў жаніха, таму на пытанне мясцовых ён прадставіўся госцем з боку маладой. Падман урэшце выкрылі, але сябрук за гэты час часу не губляў і паспеў добра накідацца. Яго нават не білі, проста выкінулі з вясельнага намёту. Падобнае здарэнне адбылося нядаўна і ў Маскве, толькі, вядома, са сталічным размахам. Там 55гадовы мужык захацеў не толькі выпіць, але і пажыць па-багатаму, і прыдумаў для гэта ідэальны план. Ён прыйшоў у турфірму, паглядзеў, як выглядае іх бэйдж, і зрабіў такі ж самы сабе. А Ховен прадставіўся новым работнікам фірмы. Цэлы дзень ён шчыраваў на працы ды так, што застаўся нават пасля ўсіх. А пасля ён узброіўся нажніцамі, якімі адкрыў замок тумбачкі і забраў адтуль 330 000 расійскіх рублёў, што больш як 3500 долараў. Ну не дарма ж он цэлы дзень пацеў на працы. Як і ў выпадку з маім сябруком, злодзея хутка вылечылі і затрымалі. Усё ж не дарма камеры назірання стаяць. Але той таксама часу не губляў і паспеў патраціць усе грошы. Зараз злодзею пагражае 6 гадоў турмы. Затое будзе таму згадваць, як колькі дзён пажыў як сапраўдны гаспадар жыцця. А напрыканцы, як абяцалі ў мінулым выпуску, коротка распавядзём пра спартыўную пляцоўку, якую ўласнаручна абсталяваў Нафіс Кашапаў. На ёй ён штодзённа займаецца сам і запрашае займацца іншых, асабліва беларусаў, з якімі прадстаўнік татарскага народу падтрымлівае сяброўскія адносіны. Адзінае патрабаванне – не пакідаць за сабой смецце. Не хватает такого порой в тренажерных залах. Дальше можете увидеть, здесь еще дальше есть больше новых упражнений. Нафис сделал это сам сделал все это. В течение 2 лет сделал все здесь. Добавлю одно. Это упражнение подходит гимнастам, кто карате занимается, боевое искусство, аэробика, кунг-фу. Всем спортом это отлично. И 90, 80, 100 лет, если человек будет жить, никогда спина не будет болеть. Яшчэ колькі гадоў таму Нафіс рабіў на турніку такое практыкаванне. Таму зараз ён займаецца па колькі гадзін у дзень, каб зноў у яго атрымалася зрабіць гэта практыкаванне. І, вядома ж, у яго атрымаецца. На гэтым мы з вамі развітваемся. Да сустрэчы ў наступным месяцы. Дзякуй за прагляды і каментары. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Свабоду панявольным народам Расіі!